Дык, дорогие сябры, паважаная апякунская рада беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны ў Лондоне і дарагія мае суродзічы і сябры Беларусі. Перад усім дазвольце павіншаваць вас ад сябе асабіста і ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі з вялікім юбілеем 50-годдзем беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарына, нашай дарагой Скарынаўкі, адной з самых ценных асягненняў беларусаў замежжа. Калекцыі архівы бібліятэкі і музею уключаюць значную колькасць арыгінальных дакументаў і артефактаў, звязаных з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады і ўрадаў БНР. Наведнікі сёння могуць бачыць на выставе арыгінальныя пашпарты БНР, візітоўкі дзяржаўнага кіраўніцтва БНР, фотаздымкі, мапу, іншыя рэліквіі тае эпохі. Колькасць такіх прадметаў была дастатковай, каб дазволіць Скарынаўскай бібліятэцы ў 1918 годзе сарганізаваць цэлую выставу з нагоды стагоддзя БНР. На працягу многіх дзесяцігоддзяў бібліятэка мела найважнейшую калекцыю гістарычных матэрыялаў пра Беларусь па-за межамі Беларусі. Сфармаваная ў вольным свеце і вольная ад цэнзуры, яна давала і дае наведніку і даследчыку аб'ектыўнае ўяўленне аб гісторыі Беларусі, у тым не прамінаючы абвешчання незалежнасці Беларусі 21 века 1918 году і дзейнасць Рады і ўраду БНР. Беларуская бібліятэка імя Францішка Скарыны была адначасна для ўсіх нас і ёсць дасюль магнітам, якога вельмі цяжка абмінуць, едучы ў Вялікабрытанію ці ў выпадку беларусаў з іншых кантынентаў у Еўропу. Ёсць яна не толькі гасцінным месцам спаткання для беларусаў усяго свету, але і для чужынцаў, якія сталі сваімі, дзякуючы ў вялікай меры якраз скарынаўцы. Месца спаткання, якое служыла таксама інфармацыйным цэнтрам пра Беларусь, тады, калі наш край быў адрэзаны ад рэшты свету варожымі нам сіламі. Такіх цэнтраў, на жаль, было ў нас недастаткова. Вынікі гэтага мы адчуваем да гэтага часу. На шчасце, былі ў Лондоне даныя людзі, якія не толькі нястомна неслі паходню беларушчыны на працягу дзясяткаў гадоў, але якія адначасна, дзякуючы свайму аўтарытэту і павазе, якою карысталіся ў свеце, распаўсюджвалі праўду пра нашу культуру, нашу спадчыну і наш народ. Дык вось, хочу сёння падзякаваць усім тым, хто спрычыніўся да заснавання ў 1971 годзе беларускай бібліятэкі імя Францішка Скарыны у Лондоне і ўсім тым, дзякуючы высілкам якіх бібліятэка яшчэ жыве і дзейнічае. Аддаю чэсць менавіта епіскапу Сіповічу і нашаму дарагому айцу Нацану, да адсутнасці якога я асабіста яшчэ ўсё не магу прывыкнуць. Хачу прыпомніць таксама надзвычай ценны высілак, зроблены Джимам Дынглі дзеля нармалізацыі становішча бібліятэкі як харытатыўнай арганізацыі ў 2015 годзе. Мае адведзены бібліятэкі назаўсёды застануцца цудоўнымі ўспамінамі майго жыцця. І я пэўная, што гэтак думаюць усе, хто меў нагоду пабываць у Скарынаўцы. Дык застаецца мне толькі пажадаць вам яшчэ шмат гадоў плённай працы на карысць усіх нас і на карысць нашай дарагой бацькаўшчыны. Дзякую. Щиро дякую.